Імёны свабоды. Здаецца, кнігу з такой назвай нельга напісаць у 2020 годзе, бо сотні тысячаў нашых сучаснікаў ужо маюць права на яе старонкі. Моя кніга пачынаецца з эсэ пра Тадэуша Рейтана, які у 18 стагоддзі пратэставаў супраць расійскай акупацыі айчыны нашых продкаў Вялікага княства літоўскага. А завяршаюцца імёны свабоды аповедамі пра тых, хто змагаўся за свабоду ў розных яе вымярэннях і ўвасабленнях ужо ў сучаснай Беларусі. Але героі гэтай кнігі, хоць у большасці жыццёвы шлях завершаны вельмі даўно, ведаюць усё пра 2020 год. Пра гвалт улады і неўміручасць супраціву, пра турэмныя краты і сілу бяссільных, пра прыгажосць сцягоў і шчасце салідарнасці. У папярэднім выданні кнігі было роўна 300 герояў, 300 нашых спартанцаў. Цяпер герояў нечакана атрымалася 365 плюс 1. Столькі, колькі дзён у годзе. Відаць таму, што свабоду трэба бараніць штодня. Біяграфічныя нататкі Владзіміра Арлова паказваюць адначасова і звычайных, зразумелых нам людзей з іх зямнымі жаданнямі і памкненнямі і волатаў духу, герояў нашай нацыянальнай памяці. Апошнія старонкі кнігі распавядаюць пра маю незабыўную бабулю Аўгінню. Яна стала для мяне першай настаўніцай беларускай мовы і беларускай гісторыі. Яна зрабіла мне прышчэпку праўды і вальнадумства. Без яе не было б пісьменніка Владзіміра Арлова, а значыць і гэтых імёнаў свабоды. Сёлета гэтую кнігу можна назваць іначай. У дачыненні да яе імёнаў герояў беларускай гісторыі ніколі так пераканаўча, як сёння, не гучала слова «сучаснікі». Мае героі не зніклі нікуды. Яны не толькі пад вокладкай кнігі. Яны невідочна ідуць сёння поплеч з намі па беларускіх вуліцах і плошчах.